Падтрымка, любоў і разуменне. Гэта галоўны прынцып сям'і Коцур. У Тацяны і Віктара 5 дзяцей. Захавальніца сямейнага ачага лічыць, што да кожнага дзіцяці патрэбен асаблівы падаход і цярпенне. Дзеці не пагодкі, што дадае нейкую складанасць у выхаванні. Все дети разные. Вот у нас был старший ребенок, она была девочка очень спокойная. Она сейчас, в принципе, такая целенаправленная девочка. Потом у нас родился Стас. Он был очень шумный, веселый мальчик. Он крушил все. Я считала, что все мальчики тоже такие вот вредные. Но когда у нас появился Матвей, он такой вот он интересный мальчик. Он умный, разборчивый такой. Он сам научился читать. Читает уже, вот ему сейчас 7 лет, он уже 3 года читает. Софья у нас вот тоже вот девочка, она совершенно отличается от старшей дочери. Она такая вот пацаночка, можна сказаць. Без дапамогі ў такой сям'і ніяк. Старэйшы сын Станіслаў мае сваю сям'ю і не жыве з бацькамі, але пры любой магчымасці прыязджае ў родны дом. На ўчастку праца мужчынскім рукам знойдзецца заўсёды. Батька позвонит, приеду, помогу там ремонт делать, где что поднести, где поднять, помочь там. Такая грубая работа мужская, помогаю. Вот. Так с женой тоже приезжаем, навещаем, смотрим, помогаем тоже маме, где. Столько детей, каждому свой подход, как бы. Надо быць сильной и мудрой женщиной. Малодшы сын ад старэйшага не адстае. Мацвей вучыцца ў 1 класе, але з радасцю дапамагае бацькам. Тата вялікай сям'і заўжды побач і ўпэўнены, што разам яны здольныя вытрымаць усё. Ад цяжкасці, якія могуць узнікаць да сумесных вялікіх перамог. Чисто физический труд и все, это же от отца. Мама больше по дому, домашний очаг, это все от мамы. В семье оно должно быть все поделено как-то. Само собой все становится. Мама занимается своим, отец своим. Детей не трудно. Я когда-то в молодости думал, максимум 3. 5. Сям'я – гэта важная крыніца захавання духоўных і культурных традыцый. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко ў Дзень сям'і уручыў 12 жанчынам ордэн маці за іх важную ролю ў выхаванні дзяцей і ўмацаванні сямейных каштоўнасцей. Все семьи разные, все уникальные, но у них есть одна общая черта – любовь. Секрет родительской любви, готовность отдать своим детям все, ничего не требует взамен. Мама и папа, бабушки и дедушки хорошо знают. Это не так. Это закон природы. Солнце светит, не ожидая благодарности. З сям'і пачынаецца жыццё чалавека. Тут адбываецца фарміраванне яго як грамадзяніна і асобы. Таму сям'я – аснова развіцця нацыі, найважнейшае асяроддзе для захавання і перадачы з пакалення ў пакаленне традыцый, духоўных і маральных каштоўнасцей. У нашай дзяржаве робіцца ўсё магчымае для спрыяльнага стварэння сям'і. У краіне забяспечаны рост памераў дапамог па догляду за дзецьмі. Уведзены дадатковыя віды матэрыяльнай падтрымкі сем'яў, прадстаўляецца шырокі спектр сацыяльных паслуг. Владислава Галабокіна, Валерый Гапанько, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель».